Погожий мартовский день. Самое время открыть сезон для активного туризма. И начну я его сегодня с похода на военное кладбище, которое по праву можно назвать историческим достоянием Беларуси. Предлагаю вашему вниманию коротенькую подборку и выборочно послушать гида. Православная цивільна могилка, на жаль, у Мінську знищена. Ми знаходилися каля церкви Марії Магдаліни на Сторожовце. Ось, і там уже на великий жаль тільки фрагментами, да? Ну а ми сьогодні з вами поглядимо менавіта військові могилки. Яны у нас діляться на дві великі частки. Дореволюційна і по факту довоєнна, ми на її зараз стоїмо. А потім ми будемо робити переход і пойдемо на післявоєнну частку, коли він був апошнім представником свайго рода, альбо памёр раптоўнай смерцю. І такія помнікі мы з вами знойдзем і на каталіцкіх, і на праваслаўных могілках, і на яўрэйскіх, паўсюль. Хто не ведаў, будзеце ведаць вось такая. Літаратурны квартал, я думаю, вы гэта ўжо заўважылі, да, першы помнік, які на сябе звяртае ўвагу, помніку Трусу. Чалавек, як Богданович, які пражыў усяго толькі 25 гадоў, чалавек, які пісаў цудоўныя лірычныя вершы, чалавек, які прапусціў хваробу, прапусціў ён ціп. Ось, і патрапіў ужо непрытомным у лякарню, і на вялікі жаль уратаваць яго не змаглі. Ось ён наш Эдуард Самайленак, і гісторыя з ім была такая. Карацей кажучы, калі яго хавалі, яго неасцярожна апранулі ў дарагі прыгожы касцюм. Ось, мясцовая галата, якая на могілках назірала за пакаваннем, гэта паспела змаляваць. І ноччу акуратненька выкапала літаратара, распранула яго, на наступнай раніцы на камароўцы гэты касцюмчык спрабавалі збагрыць. Вось, да, уявіць сабе, якая ў міліцыі была цікавая работа, правда? На камароўку хадзі, касцюм адбірае, абратна літаратара апранае, назад закапавае, правильно? Ну, да рэчы, глядзіце, да, вось у нас жонка ямкі купала, Уладзіслава, да, з правага боку. Прычым, як не парадаксальна, пахавана жонка тут на 2 гады раней, чым сам купала, бо цела купала аддалі толькі праз 20 гадоў пасля смерці. Урну з прахам дазволілі з Масквы перавезці толькі ў 1962 годзе. І ён і тут так і пахаваны. Колас у 56-м, жонка ў 45-м і двое сыноў. Адзін з аднаго бока, другі з таго, там яшчэ. Это не просто магіла. Паглядзіце на яе. Аб'ёмная. Это склеп. І калі Колас быў яшчэ жывы, вось уваход у гэты склеп зачорным камнем, да, ён мог заходзіць туды да труны, а калі ён ужо памёр, яго паклалі побач, гэты уваход запячаталі гэтым балуном, і зайсці цяпер туды нельга.